Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Сёння мы працягваем дэбаты. Палітычнае жыццё Беларусі віруе за межамі краіны. А якое ж палітычнае жыццё, ды без дэбатаў? Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы важныя для беларускага грамадства. Дэбаты адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага ёсць час выказацца, раскрытыкаваць суперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы. Галасаванне пачнецца праз некалькі хвілінаў. Мадэрую дэбаты я, Зміцер Лукашук. Сёння ў дэбатах сустракаюцца прадстаўнікі, можна сказаць, супрацьлеглых сілаў у беларускім дэмакратычным руху. Гэта палітолог, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павел Усаў і палітык, дарадца Святланы Ціханаўскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Павел, Анатоль, прывітанне. Вітанне. Павел Усаў, палітолог, сябра беларускага нацыянальнага сакратарыята «Вольная Беларусь», кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, паслядоўны крытык офіса Святланы Ціханаўскай. Анатоль Лябедзька, палітык, дарадца Святланы Ціханаўскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе. У 90-е быў дэпутатам Вярхоўнага Савета. З 2000 па 2018 год узначальваў аб'яднаную грамадзянскую партыю. Ці ў правільным кірунку ідуць беларускія дэмакратычныя сілы? Ці прыносяць плён высілкі офіса Ціханаўскай? Гэтыя сотні сустрэч і часам на вельмі высокім узроўні, праведзеныя за апошнія часы. Усё гэта не дарма. А што апаненты офіса? Яны апынуліся па-за палітычным мейнстрымам праз сваю прынцыповасць ці праз сваю нікчэмнасць. Пра ўсё гэта літаральна праз некалькі хвілінаў. Але для пачатку некалькі разаграваючых пытанняў. Найперш, коротка я папрашу вас, каб вы абазначылі, якая палітычная ідэалогія вам блізкая. Давайте я, пакуль мы не зрабілі лёсаванне, я вызначу, хто будзе першы адказваць. Спадар Анатоль. Зыходзячы з таго, што я доўгі час адчальваў аб'яднаную грамадзянскую партыю, то гэта ідэалогія правацэнтрыстаў, Еўрапейская народная партыя, калі мы говорим пра ідэалагічную састаўляючую. Павел. Асноўнае, грунтоўнае для ўсіх тых, хто стаіць на інтарэсах беларускага нацыянальнага адраджэння, у тым ліку я, гэта нацыянальнае адраджэнне і нацыянальная патрыятычная дэмакратычная ідэалогія, без якой не будзе ні еўрапейскага вектару арыентацыі Беларусі, без якой не будзе незалежнасці. Пазіцыя вызначана. Але ці лічыце вы аднаго палітычнымі супернікамі? Анатоль. Наўрад ці я не разглядаю Паўла сапернікам. Фокус на тым, хто з'яўляецца маім сапернікам, нашым супернікам, гэта беларускі рэжым, гэта сіямскія ідэалагічныя блізнюкі Лукашенко, Пуцін і тыя сістэмы, якія яны стварылі. Павел. Калі казаць глобальна, то, безумоўна, нягледзячы на тое, што ёсць ідэалагічныя разыходжанні і сістэмныя бачанне адносна таго, як будзе і павінна развівацца Беларусь, асноўным супернікам і ворагам павінен быць і ёсць рэжым Лукашенка. Адзінае, на чым будуюцца нашыя супярэчнасці, гэта, перш за ўсё, як мне падаецца, шмат грунтоўных сістэмных памылак, якія былі зроблены ў 20-м і пасля 20-го году, у дачыненні да якіх з майго боку ёсць прынцыповая крытычная пазіцыя. Пра памылкі мы пагаворым пазней, а зараз выглядае на тое, што такімі ўжо відавочнымі палітычнымі апанентамі вы адзін аднаго не лічыце. Тым не менш, пры якіх умовах вы і вашыя палітычныя саюзнікі пачалі б працаваць адно з адным? Анатоль. Калі мы гаворым пра больш шырокі кантэкст, Святлана Ціханаўская, та інфраструктура дэмакратычная, якая створана, то з боку Ціханаўскай якраз не было ніколі ніякіх заяваў, што яна з кімсьці не можа ці не хоча працаваць. Я, прынамсі, не памятаю. Яна якраз схільна працаваць з усімі у межах адказнасці і канкрэтных накірункаў дзейнасці. Павел.
На жаль, ёсць два аспекты. Ёсць Светлана Тихановская, ёсць яе атачэнне, якое ўплывае на рэалізацыю нейкіх ключовых стратэгічных пытанняў, у тым ліку і пытанні, звязаныя з супрацай, кансалідацыяй, развіццём адносінаў і гэтак далей. Адбылося некалькі сустрэчаў, некалькі спробаў навязаць сістэмную супрацу, яны не былі ніяк рэалізаваны. Апошняя такая спроба, гэта была канферэнцыя ў Кіеве, дзе была прапанова падпісаць мемарандум, заарганізаваць нейкую супольную координацыйную пляцоўку для сумесных дзеянняў. Ну, на жаль, вынікаў гэта не прынесла. І Светлана Тихановская таксама дыстанцавалася ад прыняцця ключовых рашэнняў, ад яе шмат залежала, ад яе персанальнай пазіцыі. Ну і таксама, калі мы возьмем там 22 год ці 23 год, ну, з боку таго, што мы завем апаненты штабу Тихановскай, офісу Тихановскай, Зенон Станіславович Пазняк, я, прадстаўнікі палка Каліноўскага неаднакратна прапаноўвалі нават на першым этапе фарміравання канцэпцыі кабінета нейкую больш цесную супрацу, але на пэўным этапе гэтая супраца якраз такі з боку прадстаўнікоў офіса Тихановскага была перакрэслена. В прынцыпе, дэбаты у нас па іншым троху структуры, але я б задаў, таму што ў прынцыпе как бы і не было адказа на маё пытанне, пры якіх умовах было б вот такая супраца. На сённяшні момант я не бачу такіх умоваў. То бок тут неабходна цалкам рэструктурызаваць, фундаментальна рэструктурызаваць асноўныя структуры і АПК, і офіс. Ну, па-першае, тыя людзі, якія акрэслівалі стратэгію развіцця офіса пасля 2020 году, на маю думку, яна была правальная, павінны сысці, пакуль там будуць знаходзіцца тыя людзі, якія адказвалі за развіццё і пратэснага рушання, і развіццё будавання структуры будуць знаходзіцца ў атачэнні Тихановскай, грунтоўна нічога не зменіцца. Зразумела, такім чынам адказ на пытанне Анатоля: ніякіх умоваў няма, прыходзь і працуй. Адказ на пытанне маё, Паўла: чысткі трэба правесці офіс. Дзякуй, вызначыліся з пазіцыямі, сыходзячы з якіх зараз мы можам канкрэтна і дэбатаваць, але для пачатку правядзем лёсаванне. Каб вызначыць, хто будзе выкладаць сваю пазіцыю першым, кінем манетку. Сёння ў мяне две манеткі ёсць у наяўнасці. Гэта 2 злотых. В прынцыпе, вось Павел прадстаўляе гэты бок фактычна. Я магу аддаць першынства. Не будзем нічога аддаваць. Давайте не будзем вот у паддаўкі гуляцца, і 2 еўра. Якую манету бярэм? Давайте злоты. Без праблем. Ну, господар Анатоль еўра і так пастаянна трымае ў руках. Так што, так, цяпер давайте, каму арол, каму рэшка. Так, Анатоль. Павел выбраў манету, вы выбіраеце бок. Ну, хай будзе арол. Рэшка. Значыцца, пачынае першым Павел. Цяпер пачынаем. У гэтым раундзе у кожнага удзельніка дэбатаў ёсць 3 хвіліны на тое, каб выказаць сваё гледзішча і аргументы па тым асноўным пытанні, тэме нашых дэбатаў, якую мы ад пачатку і вызначылі. Ну што ж, Павел, вам першаму слову, калі ласка. Я думаю, варта пачаць з таго, каб акрэсліць, што такое дэмакратычная сіла, бо тут неаднакратна гучалі і з вашага боку, і з боку іншых журналістаў і палітыкаў такая катэгорыя акрэслення, як дэмакратычная сіла. Па-першае, дэмакратычных сіл насамрэч не існуе. Як кансалідаванага нейкага сістэмнага суб'екта палітычных дзеянняў, дэмакратычных сілаў не існуе, ніколі не існавала. Ёсць розныя структуры, якія прадстаўляюць абсалютна розныя сегменты дэмакратычнага ці новага дэмакратычнага грамадства, якое абудзілася ў 2020 годзе. Больш таго, гэтыя
сегменты вельмі крытычна ставяцца адзін да аднаго, і вы на пачатку праграмы якраз такі ўжо акрэслілі, што ёсць пэўнае ідэалагічнае супрацьстаянне ці канкурэнцыя паміж офісам Ціханаўскай, тым же рухам «Вольная Беларусь», але акрамя руху «Вольная Беларусь» ёсць вельмі шмат іншых структур, якія ніяк не ўваходзяць у тую абстрактную дэфініцыю як дэмакратычныя сілы. Іх не існуе дэмакратычных сіл. Ёсць полк Каліноўскага як асобная структура, вельмі з радыкальным падыходам, ёсць Валерый Цыпкала за сваім пэўным асяроддзем і сегментам палітычным, ёсць розныя постдэмакратычныя арганізацыі, якія не супрацоўнічаюць з кабінетам, то бок вялікая колькасць сегментаў дэмакратычных структур, якіх фактычна на сённяшні дзень, як мы бачым, немагчыма аб'яднаць і немагчыма кансалідаваць. Таму на сённяшні дзень, калі мы кажам пра Светлану Ціханаўскую, яна ніяк не можа прадстаўляць дэмакратычныя сілы, бо няма адзінай дэмакратычнай прасторы. Яна прадстаўляе пэўную частку супольнасці беларускай, тых людзей, якія калісьці за яе прагаласавалі і на сённяшні дзень, магчыма, яшчэ падтрымоўваюць, але ніяк не дэмакратычныя сілы. І калі мы сыходзім з сённяшняй сітуацыі, у якой апынулася дэмакратычная супольнасць і ў Беларусі, тое, што засталося і па-за межамі Беларусі, тэндэнцыі для дэкансалідацыі, для супрацьстаяння, для канкурэнцыі, узаемнай крытыкі будуць узрастаць, і гэта асноўная стратэгічная памылка таго, чаго не было зроблена, захаванне нейкай унутранай сістэмнай кансалідацыі, што па сутнасці сведчыць пра самае важнае. Беларуская дэмакратычная супольнасць страціла стратэгічную ініцыятыву ў барацьбе з Лукашенка, страціла палітычную ініцыятыву і страціла самае важнае уплыў на тое, што адбываецца ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Анатоль, я просто нагадаю на ўсялякі выпадак пытанні і тэмы, якія мы на пачатку акрэслілі, каб у прынцыпе не адыходзіць, можа быць, вельмі шырока ў бакі. Ці ў правільным кірунку ідуць беларускія дэмакратычныя сілы, ці прыносяць плён высілкі офіса Ціханаўскай, і што апаненты офіса апынуліся па-за палітычным мейнстрымам, і праз што? Праз сваю нікчэмнасць ці праз сваю прынцыповасць? Калі ласка, ваша пазіцыя. Ну, калі мы заходзім з таго, што ёсць дэмакратыя і ёсць дыктатура, то, натуральна, ёсць дэмакратычныя сілы Беларусі. Так, яны могуць дзяліцца на розныя сегменты, на розныя фрагменты, але яны ёсць. Калі не будзе дэмакратыі, не будзе дэмакратычных сілаў. І дэмакратычныя сілы паўсталі на пачатку 90-х гадоў, розныя былі гісторыі, яны існуюць да сённяшняга дня. Па-другое, калі мы гаворым пра каго прадстаўляе Святлана Ціханаўская, то тут трэба сказаць пра галоўнае – легітымнасць. Мне падаецца, вот это ключавое слово, пра якое мы мусім гаварыць. Святлана Ціханаўская абрана ў 2020 годзе. За яе прагаласавалі як мінімум 2 мільёны 990 тысяч 478 чалавек. Гэта 50% плюс 1 голас. Іх было значна больш, але гэта самы мінімум. Вось легітымнасць, вот каго яна прадстаўляе на сённяшні дзень. Так, яна не можа заяўляць, што яна прадстаўляе ўсе сегменты дэмакратычных сілаў. Яна на гэта і не прэтэндуе. Але тое, што ёсць легітымнасць, яна ад людзей, гэта, на мой погляд, самае галоўнае. Ёсць пачатак легітымнасці, гэта 20-й год, і ёсць завяршэнне. Калі яна згубіць легітымнасць, тады, калі ў Беларусі пройдуць выбары свабодныя, сумленныя, альбо хаця б альтэрнатыўныя, якія яны былі ў 2020 годзе. Хто яшчэ можа канкураваць з пункту гледжання легітымнасці? Гэта Верховны Савет 13 склікання, апошні легітымны парламент, бо ў Канстытуцыі 94 года напісана, што яго паўнамоцтвы завяршаюцца, калі абраны новы парламент. Апошняя сустрэча дэпутатаў Верховнага Савета 13 склікання, 2020 год, яны заявілі пра легітымнасць Святланы Ціханаўскай і яе падтрымку. Што можа яшчэ перашкодзіць працягванню легітымнасці Ціханаўскай? Ну, гэта нейкая фізічная ліквідацыя як палітыка. Альбо, калі будзе нейкі ціск, яна адмовіцца пад прымусам ці добравольна ад той функцыі, якую яна сёння выконвае нацыянальная лідарка Беларусі.
Гэта галоўнае, гэта асноўнае. А што датычыць поспехаў і паразаў, ну, мы можам вельмі проста зрабіць. Я прапаную. Можам узяць па аркушу паперы. Павел напіша, што зрабіў там ценевы ўрад, які ён там прадстаўляе, ці, напрыклад, цэлая рада бяспекі. Я напишу, што зрабіла офіс Ціханаўскай. Мы проста агучым і на шалі вагу паглядзім. Ёсць у гэтым сэнс, ці няма сэнсу, ёсць у гэтым карысць, ці няма карысць. Это вырашаецца вельмі проста. Проста аналізуючы тое, што робіцца штодзённа на працягу ці гэтага часу, ці больш доўга па прамежку часу. Мне падаецца, што тое, што зроблена, гэта варта азначыць як пазітыў, ну, а крытыка заўсёды павінна быць. Дзякуй вялікі. На жаль, ні ад аднаго, ні ад другога нашага апанента мы не пачулі, скажем, ацэнку апанентаў офіса таго ж самага Ціханаўскай, наколькі яны там альбо нікчэмныя, альбо прынцыповыя. Ну, але я думаю, цягам трансляцыі, цягам размовы мы яшчэ пра гэта пагаворым. Зараз у нас на чарзе раунд узаемнай крытыкі. Нагадваю гледачам пра галасаванне ў часе трансляцыі. Менавіта вы вызначаеце, хто пераможа ў сённяшніх дэбатах. Тут кожны удзельнік дэбатаў мае да 3 хвілінаў, за якія можа звярнуць увагу на слабыя бакі канкурэнта і задаць яму пытанні. Як скарыстаюцца гэтай магчымасцю нашы суразмоўцы? Калі ласка, Павел. Я лічу, трошкі некарэктнае тут пастаўлена пытанне, бо я не ведаю, каго прадстаўляе гаспадар Анатоль, ці ён прадстаўляе офіс Ціханаўскай, ці ён прадстаўляе АГП. Калі мы будзем параўноўваць нашу дзейнасць, і тут гаспадар Анатоль сказаў, возьмем аркуш паперы і напішем, хто што зрабіў. Калі мы возьмем... Паколькі я абмежаваў трошку. Добра. Напрыклад, калі мы возьмем аркуш паперы і напішем так, што зрабіў Лукашенко за гэтыя 4 гады, так, вось, і што зрабіла Ціханаўская, то, безумоўна, той чалавек, які рэальна мае ўладу ў Беларусі, можа напісаць цэлы стос паперак. Гэта не параўнальныя рэчы. Мы можам параўноўваць, напрыклад, ну, і адзін каментар. Я не прадстаўляю ценевы ўрад, не прадстаўляю Рады бяспекі, бо Рада бяспекі не была створана і не з маей асабістай прычыны, і не з прычыны, напрыклад, вольнай Беларусі. Пра гэта мы ўжо неаднакротна казалі. Пра тое, што нехта там кажа пра ценевы ўрад, гэта была ініцыятыва стварэння, але ён таксама не ставілася і не дэкларавалася, што ён створаны. Таму я просто такую увагу раблю. Мы можам у такіх дэбатах параўнаць, што зрабіла вольная Беларусь і, напрыклад, АГП. Тады гэта роўнае параўнанне, а не тое, што зрабіла малая структура ў параўнанні, ну, скажем, з больш пашыранай структуры, якая лічыць сябе амаль электам прэзідэнтам ці лічыць сябе ўрадам. Ну, тое ж самае, як можа сказаць любая апазіцыя ў любой краіне, што яна зрабіла у параўнанні з ўрадам той же дэмакратычнай краіны. Таму, калі мы будзем роўнасна параўноўваць дзейнасць партыі, напрыклад, АГП ў выгнанні і дзейнасць вольнай Беларусі, то так мы можам параўнаць. І я магу сказаць, што як арганізацыя, як структура, вольная Беларусь займаецца шмат якімі пытаннямі, звязанымі з развіццём нацыянальнай мовы і культуры, з непасрэднай падтрымкі як арганізацыя палка Каліноўскага, ідэалагічнай падтрымкай, матэрыяльнай падтрымкай, настолькі, насколькі арганізацыя палітычная у выгнанні можа зрабіць не ўрад, не там цэлы сегмент, які прадстаўляе амаль, як гаспадар Анатоль сказаў, амаль 3 мільёны. Ну, уявіце, матэрыяльны рэсурс 3 мільёны, што павінна такая структура зрабіць, за якой стаіць за плеччу 3 мільёны, якая сустракаецца там у год з десяткамі, сотнямі палітыкаў. Тут ужо проста танкі павінны стаяць пад мяжой, купленыя на грошы такой структуры ўрадавай. Гэтага няма. Таму я яшчэ раз кажу, як структура, арганізацыя ў межах сваёй дзейнасці, у межах сваіх рэсурсаў, наколькі іх мы маем, зрабіла, я лічу, даволі шмат, калі ўлічваць і падтрымку ідэалагічную і матэрыяльную для палка Каліноўскага, калі казаць пра канцэптуальныя аспекты, звязаныя з развіццём нацыянальнага адраджэння, бачання будучыні Беларусі,
асабліва ў аспекце ацэнкі санкцый, аспекце дзеяння, напрыклад, заходніх Павел, структур. скончылася час. Ну і апошняе вельмі важна зазначыць, ну, гэта крытыка прарасійскай пазіцыі, на якой стаяў офіс Ціханаўскай да пачатку вайны ва ўкраіне. Пытанне да Анатолія вы не агучылі. Пытанне да Анатоля, ну, простае пытанне, што для гаспадара Анатоля азначае легітымнасць. Гаспадар Анатоль, на пытанне зараз вы не адказваеце. Гэта будзе потым наступны раунд, дзе будуць ваши адказы на пытанні ўзаемныя. Зараз крытыка ваша слабых бакоў пазіцыі Паўла і пытанне адпаведна яму. Ну вось глядзіце, што я пачуў. Павел і яго калегі анансуюць і не робяць. Анансуюць, што Рада бяспекі, а яе няма. Анансуюць, што ўрад, а яго няма. Адрозненне якраз Святланы Ціханаўскай, яна анансуе і робіць. Магчыма, не так, як нам хацелася б, але яна робіць. Вось агучылі ідэю прапанову, што трэба стварыць фонд падтрымкі палітычных вязняў. І агучвалі шмат хто. Але на практыцы рэалізавала Святлана Ціханаўская. І запушчана гэта ініцыятыва, і ёсць ужо першы мільён ад нарвежскага ўрада. І я цяпер разумею пад гэтую схему, мы, напрыклад, у Еўрапейскім парламенце таксама гаварылі, што добра было б стварыць такі фонд. Але не было зразумела, у якія дзверы заходзіць. Зараз дзверы адчынены. І гэта азначае, што можа быць даволі якасная, высокая падтрымка для беларускіх палітвязняў, праблемы, якую мы тут не будзем абмяркоўваць. Напрыклад, мы гаворым пра медыа. Тут нехта хоча ствараць нейкія кантрольныя функцыі над медыа. Нехта гаворыць, што не тых людзей запрашаюць. А Святлана Ціханаўская, вось зноў жа, я вяру толькі апошні там 1,5 месяцы, 2 месяцы. Яна праводзіць перамовы з канадскім бокам, і мільён зноў паступае для медыа. Гэта не азначае, што яны мусяць хваліць Ціханаўскую, але гэта якраз на тую частку фронта, інфармацыйнага фронта, якія рэсурсы ідуць. Калі мы гаворым і спрабуем тут нешта пад'ялдыкнуць з легітымнасцю, легітымнасць, Павел, гэта не азначае, што 3 мільёны людзей, якія прагаласавалі, яны нейкія салдацікі нешта мусяць рабіць. Яны даверылі Святлане Ціханаўскай выступаць, у тым ліку і ад іх імя. Яны могуць перадумаць за гэты час, але на той час зафіксаваны, які быў зафіксаваны ў бюлетэнях, мы ж ведаем тыя пратаколы, якія выйшлі, там практычна ўсе цалкам была перамога Святланы Ціханаўскай. Вот гэта легітымнасць, гэта азначае давер, я адказваю на ваше пытанне. Гэты давер быў, ён можа мяняцца ў той бок ці іншы, але, падкрэслюю, легітымнасць у Ціханаўскай хочуць забраць Пуцін, хоча забраць Лукашенко, ну, хочаце вы забраць, каб не было гэтай легітымнасці, але гэта могуць змяніць толькі выбары, альбо калі сама Ціханаўская адыдзе. І гэта на сённяшні дзень легітымнасць Ціханаўскай гэта самы вялікі рэсурс, які ёсць у дэмакратычных сілаў. Іншага рэсурса з такой якасцю, такой эфектыўнасцю у нас няма. І гэта таксама акно магчымасці. Як мы гэта выкарыстоўваем? Гэта іншае пытанне. Ну, а што да майго пытання, то я думаю, што вы як аналітык, палітолог не можаце сказаць, што не ўзнікаюць такія хаўрусы, дзе нават ворагі аб'ядноўваюцца. І вось у мяне такое пытанне. Як вы ацэньваеце хаўрус, вот ваш, Зянона Пазняка, і Александра Лукашэнкі і Пуціна ў іх змаганні ў вашым супраць легітымнасці Ціханаўскай? Наколькі ён эфектыўны? І калі, на ваш погляд, вось прыйдзе гэты поспех і па часе, па нейкіх дэдлайнах, наколькі паспяховы вось гэты хаўрус? Дзякуй вялікі. Пытанні зададзеныя і наступны раунд дэбатаў спрэчка. Спрэчка – гэта рэакцыя на крытыку. У Паўла Усава і Анатолія Лебедзькі ёсць да 5 хвілінаў, каб адказаць на крытычныя заўвагі іншага боку. А мы ізноў жа будзем жорстка сачыць за часам. Павел, вам першаму, як звычайна, пытанне зададзенае, калі ласка. Я згодны з адной часткай таго, што сказаў гаспадар Анатоль, што мы дэкларуем і да канца, на жаль, не можам зрабіць. І асноўная якраз такі прычына у тым, чаму так адбываецца і чаму на сённяшні момант у вялікім занепадзе дэмакратычнай структуры, гэта тое, што людзі не выконваюць сваіх абяцанняў і сваіх словаў.
што людзі не прынцыповыя, перш за ўсё тыя, хто частка тых людзей, якія прыйшлі ў палітыку, якія дамаўляюцца пра адно, а робяць другое. І на гэтым палягае, безумоўна, моц рэжыма Лукашенка, які выкарыстоўваюць вось такую непрынцыповасць і, на жаль, інфляцыйнасць палітычнай культуры беларускай дэмакратычнай супольнасці. Гэта вялікая праблема, з якой мы сутыкнемся нават пасля сыхода Лукашенка ад улады. Другі момант пра адказнасць, пра тое, што нешта зроблена, прагучалі пэўныя падкрэсленыя аспекты, што было дасягнута, але чамусьці ніхто не бярэ на сябе адказнасць за правальную ультыматум 2020 году, за пашпарт, з якім Святлана Ціхановская задэкларавала, будзе новы пашпарт, і гэтага пашпарта няма і не будзе. Гэта ўжо сведчанне пра тое, як чалавек нясе сваю адказнасць. Ніхто не адказаў на пытанне, па што было праведзена галасаванне ў 2021 годзе за тое, каб Лукашенка прадстаўляла беларусаў на нейкіх перамовах. Навошта гэта было зроблена і чаму нічога з гэтымі рэсурсам 700 000 чалавек нічога не было зроблена. Ну і апошняя дэкларацыя той жа Святланы Ціхановскай адносна таго, што мы правядзем выбары сапраўдныя, дэмакратычную каардынацыйную раду, пасля чаго, як мы бачым, наступіў даволі моцны крызіс, раскол, узаемная крытыка. Як аказалася, што дэмакратычныя структуры да гэтых выбараў не былі падрыхтаваны, і нават офіс дыстанцаваўся ад дадзенага працэсу. Гэта тое, што мы кажам пра пазітыўныя і негатыўныя бакі. Другі момант наконт Хаўруса, гэта ввогуле дзіўнае пытанне. Я так зразумеў, ці магчымы Хаўрус мой Зенона Пазняка з Пуцінам і з Лукашэнкам? Ён ёсць. Якую ён ёсць? І Пуцін, і Лукашенка, і вы хочаце і спрэчваеце якраз легітымнасць Ціхановскай. Тое, што мы крытыкуем, па-першае, няма абсалютнай даказальнай базы і тым больш інстытуцыянальнай, бо легітымнасць ёсць розная, якая пацверджвала бы легітымнасць Ціхановскай. Уж тым больш беларусы не галасавалі за тое, каб Ціхановская дзесьці ездзіла і прадстаўляла беларусаў за мяжой. Яны галасавалі за тое, каб не было Лукашенка, каб былі праведзеныя новыя выбары і гэтак далей. А не галасавалі за тое, што Святлана Ціхановская будзе ездзіць 4 гады па заходнім краінам і сустракацца невядома з кім, невядома па што. Тое, што калі сходзіць з вашай логікі, любая крытыка, нават грунтоўная, аб'ектыўная крытыка таго, што адбываецца ў дэмакратычнай супольнасці ў офісе, гэта азначае аўтаматычна, што мы стаім па баку Лукашенка ці Пуціна. Гэта абсурд, нонсенс. Якраз такі Ціхановская пасля 2020 года і атачэнне, даючы інтэрв'ю пра мудрую Маскву, мудрага Пуціна, працавала на Маскву. У сэнсе ідэалагічным яна наўпрост выказвалася за тое, каб Пуцін умешаўся, каб Расія умешалася, каб у Беларусі, апіраючыся на Расію, адбыліся дэмакратычныя змены. Як людзі з вашым досведам, з досведам Александра Дабравольскага, які быў галоўным дарадцам, з Вячоркай, ім у галаву маглі ўвогуле такія думкі прыйсці, даваць інтэрв'ю расейцам і хваліць Пуціна. Гэта пасля таго, як была вайна ва ўкраіне, як быў анексаваны Крым, як былі забіты тысячы украінцаў на Донбасе. І па пытаннях Украіны абсалютнае дыстанцаванне. І вы мне яшчэ будзеце казаць пра нейкі Хаўрус, нават ідэалагічны, з Пуцінам і Лукашэнкам, калі з 2020 году па 2022 год я, маючы магчымасць нейкія думкі даносіць, казаў, што вы робіце, які мудры Пуцін. Якія вы выказванні робіце? Вы павінны базавацца на нацыянальных пазіцыях. Ці, напрыклад, выказванне Ціхановскай адносна на магіле Каліноўскага, казаць пра тое, зняць ключовае слова са свайго выступу маскалі і замяніць чужой улады, гэта на каго тады атрымоўваецца праца? На якую ідэалагічную канцэпцыю, на якую ідэалогію такія людзі працуюць? І гэта пры тым, што людзі, якія ў апазіцыі 30 год былі ў яе атачэнні. Дзякуй вялікі. Гаспадар Анатоль, ваш час пайшоў.
Наконт хаўрусаў, яны могуць быць паміж ворагамі. У свой час і аб'ядноўваўся і Сталін, і Чэрчыль. Тут у гісторыі такія выпадкі бывалі. І я падкрэсліў, што гэта сітуатыўная кааліцыя. І насамрэч, калі паглядзець, напрыклад, там вашу старонку асабіста, то крытыка там Лукашэнкі ці непрыняццё Лукашэнкі і Ціханаўскай 50 на 50. І ведаеце, не віншуе там Лукашенко Ціханаўскую. Ён віншуе чамусьці Зенона Пазняка з днём народзінаў. Нават гэты элементы, яны маленькія, але яны кажуць, што такі хаўрус можа быць. Таму я пытаюся, якая яго эфектыўнасць. Далей, ведаеце, не трэба шмат маніпуляцый рабіць. Ніхто не гаворыць, што не трэба крытыкаваць. Это вы самі зараз придумали і спрабуеце перакласці на Ціханаўскую. Пакажыце хоць адзін выступ, дзе яна крытыкавала там, ці нешта ганебнае гаварыла ў адносінах да Зенона Пазняка, там, да вас асабіста. Нема навогул. Наадварот, вы знойдзеце, зафіксуеце прапановы, прыходзьце і давайте нешта будзем рабіць разам. Гэта ёсць. А вось таго, што не крытыкаваць яе там, такога няма, і вы не знойдзеце ні аднаго эпізода. Па-другое, мы зноў жа зыходзім з гэтых маніпуляцый. Мы можам узяць адно слово, адзін сказ, і яго потым выкарыстоўваць пад абсалютна розную сітуацыю. Тады чаму вы не ідзеце і не пратэстуеце там каля офісаў ці амбасады Нямецчыны, дзе-нибудь у Варшаве? Таму што Меркель, яна ж сустракалася з Пуціным, і яна гаварыла, што ёсць ён хаўруснік, што з імі трэба папрацаваць. Але вы береце проста нейкую канкрэтную сітуацыю і перакладваеце потым на ўсю дзейнасць. Гэта маніпуляцыя. І я думаю, што з вашым досведам вы самі разумееце, што гэта маніпуляцыя. А што за гэта пасылы, якія вы робіце такія? Паехала на 4 гады неведама з кім сустракацца. Як вы не ведаеце, Павел? Яна прыехала на саміт G7. Вы не ведаеце, хто там прадстаўляе каго? І вы не ведаеце, што пасля гэтай сустрэчы і гэтай паездкі ў выніковым дакуменце якраз замацаваны пытанні пра незалежнасць Беларусі. Можна колькі заўгодна пісаць артыкулаў, але калі яны не фіксуюцца ў даговорна-прававой базе, то іх проста няма, іх проста не існуе. Таму на сённяшні дзень Святлана Ціханаўская, якая насамрэч прадстаўляе Беларусь, яна робіць гэта абсалютна вынікова і эфектыўна. І я тут магу спрачацца сколькі заўгодна. Таму што, прабачце, калі ты прыязджаеш на саміт, дзе прадстаўнікі 30 парламентаў, 37 там спікераў, там сенатаў і парламентаў, то ў цябе ёсць магчымасць агучваць і пра Беларусь незалежнасць казаць, і пра падтрымку дэмакратычных сілаў, і атрымоўваць гэтую падтрымку, і нават вырашаць кейсы вельмі канкрэтных людзей. Магчыма, гэта адзінкі людзей, але той жа Новікаў, які трапіў у сітуацыю такую небяспечную для сваёй свабоды ў Арменіі, вырашаецца гэта таму, што спікер парламента Арменіі, калі ён прыязджае на гэты саміт, і ён бачыць, як адносяцца да нацыянальнай лідаркі Святланы Ціханаўскай, бачыць яе і чуе выступы, то потым заходзіцца магчымасць звяртацца наўпрост, каб проста вырашыць канкрэтную праблему канкрэтнага чалавека. Давайте не будем спяшацца гаварыць, што гэта нешта там адбылося нейкая параза, калі мы гаворым пра нейкія планы, якія не рэалізоўваліся. Калі б усё было так проста, як вы зараз кажаце, з вашым, падкрэслю, аналітычным досведам, то зараз Зеленскі павінен быў бы ўзяць Маскву. Але так не атрымоўваецца. Так не атрымоўваецца. І не атрымоўваецца хутка там з пашпартам. Але давайте не закрываць гэтую старонку. Але ёсць разуменне, што сотні тысяч беларусаў трапілі ў сітуацыю пасткавую. А у вас няма ўрада, у вас няма нацыянальнага там Савета бяспекі, вы іх не стварылі. Вы говорите, што гэта дрэнна, што трэба неяк вырашаць, а калі вырашаюцца, то вы говорите, не так вырашаецца, не так сидзім. Тое ж сама пра каардынацыйную раду. Но не абавязана Святлана Ціханаўская арганізоўваць выбары ў прадстаўнічую структуру. Так гэта ж ваша адказнасць. Ваша, Цапкалы, хто там, Карач, вы ж прыйшлі туды, якраз ідзіце, рабіце гэта выбарамі, прыходзьце з праграмай, давайте другое дыханне гэтай прадстаўнічай структуры і будзем ісці разам наперад. Таму, на мой погляд, вяртаючыся зноў жа, легітымнасць гэта
Моцны бок – гэта крыніца нашых магчымасцей, гэта мінімізацыя праблем і выклікаў. Як мы гэта выкарыстоўваем? Так, тут могуць быць і плюсы, тут могуць быць і паразы. Дзякуй вялікі, акурат і час скончыўся. І што ж, ад спрэчкі пераходзім да заключных словаў. Гэта апошняя частка дэбатаў. Супернікі маюць па 3 хвіліны, каб патлумачыць, чаму менавіта той, а не іншы бок перамог. То есть, чаму ваша пазіцыя больш моцная, ці чаму пазіцыя ваша суперніка больш слабая? Павел, калі ласка. Я пачну з таго, што слова і катэгорыя незалежнасць Беларусі зафіксавана ў дакуменце, якая называецца Дэкларацыя пра незалежнасць Беларусі, прынятая ў 1991 годзе. І тое, што там G7 нешта прымаецца, это не мае абсалютна ніякага значэння. Больш таго, прынцыповасць незалежнасці зафіксавана у Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, і яшчэ раз пацверджваць гэтую канцэпцыю, якая была вынікам дзейнасці змагання беларускага народа, я лічу проста папулізм і не маючы ніякага сэнсу. Што тычыцца каардынацыйнай рады, то каардынацыйную раду паклікала Светлана Ціхановская, прызначыла туда сваіх прадстаўнікоў. Гэта была Вольга Кавалькова, якая з пэўнай групы людзей давяла фактычна каардынацыйную раду да вельмі цяжкога становішча, і зараз вы прапануеце ўсім узяцца яе рэабілітаваць, калі гэта было рашэнне і фактычна воля той же Светланы Ціхановскай. Таму перш за ўсё, я лічу, я не збіраюся выпраўляць тыя памылкі і тыя сур'ёзныя правалы, якія былі зробленыя Светланы Ціхановскай і яе атачэння. Я разумею слабасці, якія ёсць у структурах, скажем, якія прадстаўляюць і апануюць Светланы Ціхановскай, але тыя праблемы і тыя выклікі, якія стварыў офіс Ціхановскай сваёй дзейнасцю, непразрыстасцю, таталітарнасцю, узяць той же дакумент пра неразгалошанне, гэта ж ужо таталітарызм. Это вось у адзінай структуры, у сітуацыі, калі мы змагаемся з аўтарытарызмам і таталітарызмам, людзей змушаюць, якія працуюць у офісе Ціхановскай, падпісваць дакумент пра неразгалошанне, пужаючы іх тым, што яны будуць плаціць штрафы. Гэта ж дзе дэмакратыя, дзе ж адказнасць. Што тычыцца іншых аспектаў, яшчэ раз скажу. Мы можам быць неправыя ў сваёй крытыкі, там Светлана Ціхановская можа быць там для пэўнай часткі людзей легітымна, але легітымнасць гэта перш за ўсё давер. І гэты давер Светлана Ціхановская, дзякуючы таксама непрафесійнаму дарадству, яна траціць. Неважна, сколькі прагаласавала за яе тады ў 2020 годзе, важна, колькі людзей сёння ёй яшчэ давяраюць. Калі дзейнасць структурная і фундаментальная офіса Ціхановскай і тых структур, якія з ёй афіліваныя, не зменяцца, беларусы страцяць нават тое, што яшчэ засталося. Дзякуй вялікі, нават раней скончыў па часе. Анатоль, калі ласка, вам час. Дзіўна мне чуць, Павел, кажаце, што не важна, колькі за яе прагаласавала ў 2020 годзе. Менавіта з таго, што такая колькасць прагаласавала, і з'явілася і легітымнасць, і сённяшняя сітуацыя. І свет пабачыў Беларусь, якой яна ёсць, якая яна можа быць. Па-другое, я дэпутат незалежнасці, і я прымаў дэкларацыю ў Верхоўным Савеце. І я, як дэпутат незалежнасці, кажу вам, што гэта патрэбна, каб фіксавалася ў кожным міжнародным дакуменце, міжнародна-прававым. Апошні, што падпісала Светлана Ціхановская і спадарыня Мецола, прэзідэнтка Еўрапейскага парламента, гэта надзвычай важна. Таму што гэта азначае, што мы ствараем дагаворна-прававую базу, мы замацоўваем суб'ектнасць Беларусі. Калі прытрымоўвацца вашай лініі, то мы наогул можам зайсці. Спачатку і з дакументаў, і з нейкіх заяваў, а потым і фактычна махнуць на нас рукой, і тады адбудзецца самае страшнае. І яно не ў нейкіх там словах, а дэ-факта і дэ-юрэ якраз інкарпорацыя Беларусі. Зноў жа вяртаючыся да каардынацыйнай рады. Як вам угадзіць? Вам гаворыць, прыходзьце да нас, мы не пойдзем.
А чаму не пойдзем? Ну, таму што нам нешта не падабаецца. Што не падабаецца? Дык вы прыходзіце тады ў тыя структуры, якія не знаходзяцца ў падчыненні непасрэдна Ціханаўскай, і спрабуйце там рэалізаваць вашыя планы, не толькі крытыку. Я падкрэсліваю, нідзе не знойдзеце супраць слова Ціханаўскай супраць таго, каб яе не крытыкавалі. Але крытыка павінна ўсё ж такі быць нейкім такім лекам, а не цяністым каліем. Не пераўтварацца вось у тое, што аб'ядноўвае вас з Лукашэнкам. Любым коштам якраз ліквідаваць і легітымнасць Ціханаўскай, і натуральна, каб яе не было. Бо для Лукашэнкі самая вялікая праблема. Гэта не вы, не я, так. Гэта якраз легітымнасць Святланы Ціханаўскай. Ну і зноў жа, што я лічу слабым вашым бокам. Ну нешта пайшло не так пасля 20-го года. Ну прабачце, з 2000 па 2020 год, того ж Зенона Пазняка, там, вас і іншых, было 20 гадоў, не было ніякай Ціханаўскай. У мяне таксама, але я магу сказаць, што дзякуючы якраз мне, які выязджаў у міжнародныя арганізацыі і прадстаўляў Верхоўны Савет 13-го склікання, якраз не было ні легітымнасці Лукашэнка, ні ў каго іншага. Але вось, не пра мяне ж размова ідзе. Ідзе размова пра Ціханаўскую, якую, зноў жа, падчас учарашняй рацыі Зенон Пазняк кажа, што яна нішто, што яна ніхто, што яе трэба судзіць. Ну, вы лічыце, што вот так ствараюцца дэмакратычныя сілы? Ці ўсё ж такі яны ствараюцца з нейкай супольнай дзейнасці? Супольная дзейнасць ёсць на сённяшні дзень. Ёсць палітычная адказнасць за палітычную састаўляючую, ёсць ваенная, гэта полк Каліноўская, ёсць медыя, гэта інфармацыйная, ёсць салідарнасць, гэта праваабаронцы, і ёсць пазітыўная альтэрнатыва, гэта тое, што мы робім дзеля новай Беларусі. Вось кааліцыя 5 пальцаў. Гэта не трэба фотакарткі Ціханаўскай, там, Цапкала і кагосьці іншага. Канкрэтныя накірункі дзейнасці і адказнасць. Дзякуй вялікі. На гэтым абавязковая праграма дэбатаў скончаная. Павел, Анатоль, шчыра вам дзякуй і да пабачэння. Дзякуй. Працягваем са студыі Еўрарадыё. Абавязковая праграма скончылася. Абавязковая праграма частка 2 пачынаецца. Такім чынам, дзякуючы таму, што да нас далучаецца кожны раз Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старшы аналітык медыа IQ, мы маем магчымасць даведацца погляд прафесіянала на тое, як праходзілі нашыя дэбаты, а як вы заўважылі, што ўсё ж такі скончыліся, нарэшце скончыліся выбары ў Коордынацыйную раду, і дэбаты з гэтай нагоды, якія мы записывалі, якія мы давалі, таксама скончыліся. Але тэма тым не менш працягваецца, дэбаты працягваюцца, мы працягваем рабіць свае праграмы, і вось сённяшняя сустрэча Паўла Усава, палітолага, кіраўніка Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу і сябра Вольнай Беларусі з Анатоліем Лебедзькам, дарадцам Святланы Ціханаўскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе, яна як бы стала працягам з аднаго боку той дэбатнай часткі, прысвечанай выбарам у Коордынацыйную раду, але зараз, вось, як вы бачылі, мы абмяркоўвалі больш такія глобальныя і стратэгічныя пытанні увогуле дэмакратычных сілаў Беларусі, у якім яны стане, на якім яны месцы, на якім яны свеце і сусвеце. Такім чынам, мы маем вынікі галасавання. Перамог у гэтым туры, у гэтым галасаванні, гэтым разам Павел Усаў, 61% галасоў, адпаведна 39% галасоў атрымаў Анатоль Лебедзька. Як гэтыя дэбаты, спадар Паўлюк, праходзілі? Вельмі спадарыня Роза Турарбекова у сваім першым YouTube-стрыме узхваліла вашу ацэнку дэбатаў, у якіх я набрала ўдзел у нас на пляцоўцы разам з Паўлом Латушкам, і асабліва, кажа, Паўлюк Быкоўскі назваў гэтыя дэбаты оксфордскім фарматам. Кажа, я не ведала, што я ў такім фармаце дэбатую, але мне вельмі прыемна. Гэты фармат, як вы так крэслілі? Ну, тут ён таксама блізкі да оксфордскіх дэбатаў, але ўсё ж такі адрозніваецца. І што бы я тут зазначыў з цікавага, з цікавостак. Павел Усаў меў пэўную перавагу перад Лебедзькам, хаця бы таму, што ён для вашай аўдыторыі часты госць, а Лебедзька менш часты госць.
і это один момант. А другі момант, крытыка яго грунтавалася на рэчах, якія разумеюць многія. А вось тлумачэнне, што перавагаў офіса, перавагаў увогуле лініі Святланы Ціхановскай, з якой выступаў Анатоль Лябедзька, часам бывала такой, якая будзе цікавай ці зразумела не кожнаму. І само па сабе гэта важна. Другі момант, вельмі цікавую штуку сказаў Павел Усаў, што няма аднаго суб'екта такога дэмакратычнай сілы. Мне тут адразу прыгадалася кніга Валентина Кудовіча «Мяне няма». І тут вот адразу ўзнікае пытанне. Адны лічаць, што яны ёсць, іншыя лічаць, што іх як агульнай супольнасці няма. І тут можна было бы развіваць гэтую думку і спрачацца, але, напэўна, это было бы не так цікава для шырокай аўдыторыі. Важны момант, які зрабіў Лябедзька падчас... Увогуле, трэба зазначыць, што абодва аратары праявілі сябе і з аргументамі, і з аратарскім майстэрствам, але Лябедзька выкарыстаў адзін з недазволеных прыёмаў. Ён называецца «Віна праз асацыяцыю». Калі ён сказаў пра Хаўрус, Усава, Пазняка, Лукашенка і Пуціна, вот гэта маніпуляцыйны прыём, які, у прынцыпе, не ёсць дазволеным. Бо ён маніпуляцыйны. Тут гаворка ідзе пра то, што раз вы все крытыкуеце Ціхановскую, раз вы все супраць яе легітымнасці, значыць вы хаўруснікі. Усаў трэба зазначыць, што не вельмі добра адбіваўся ад гэтага, але все ж таки патлумачыў, што крытыкаваць это не значыць быць хаўруснікам. Само по сабе раскладка галасоў выглядае даволі правдападобнай. Я хацеў бы перабіць на хвіліначку. Справа ў тым, што там галасы мяняюцца. Галасы яшчэ мяняліся. Ужо зараз маем канчатковы варыянт. Слухайце, Павел Лібер нават троху там тэхнічныя нейкія моманты атрымаліся і пераразмяркоўвалі потым мандаты па выніку галасавання. Мы мандаты не размяркоўваем, але тым не менш Павел Усаў ўсё адно ў пераможцах, хоць і з меншай колькасцю галасоў. Канчатковы вынік 59% за Павла Усава, 41% за Анатолия Лябедзька. Так, і... Ёсць яшчэ адзін прыём, які ўжыў Анатоль Лябедзька, які быў цікавым, але які наўрад ці спрацаваў. Бо мы бачым, што Усаў перамог. Лябедзька прапанаваў запісаць на аркушы паперы асобна дасягненні той або іншай арганізацыі. І вот тут Усаў сказаў, што так мы прызнаем, што часам мы анансуем, але не робім, і паставіў даволі важны дыягназ увогуле, может быть, дэмакратычнай супольнасці, может быть, шмат як каму з грамадзянскай супольнасці, тое, што абяцаюць, але не робяць. Што Анатоль Лябедзька выкарыстаў для таго, каб правесці мяжу? Вось гэтыя анансуюць, але не робяць, а мы анансуем і робім. Может быть, неправільна робім, может быть, кепска робім, але робім. І тут так даволі цікава, як это спрацавала. І, напэўна, уже падводзячы рысу, важны момант пастаноўкі пытання. Вот это адні з першых дэбатаў, якія тут у вас бачу, на якіх апаненты спрабавалі сфармуляваць, што такое нейкі важны момант, нейкі тэрмін, пра які яны спрачаюцца. І тут аказалася, што такое легітымнасць, і абодва удзельнікі дэбатаў сказалі, што гэта давер. І вот это важны аспект. Яны знайшлі агульную мову, яны здолелі гаварыць пра адны і тыя ж самыя рэчы, яны пачулі адзін аднаго, што не заўсёды адбываецца у рэальных дэбатах, якія мы бачылі ў гэтай студыі. І гэта, напэўна, дае пэўны плён, бо пытанні, якія задавалі адзін аднаму дэбютанты, не дэбютанты, удзельнікі дэбатаў, яны прымушаюць усё ж такі грамадства разважаць пра пазіцыі бакоў, і шмат што застаецца падумаць пасля таго, як мы паглядзелі гэтыя дэбаты. Але вось, Паўлюк, можа быць, яно такі правільна, але першапачаткова мы агучылі тэму гэтых вось дэбатаў стан дэмакратычных сілаў увогуле. А па выніку і з аднаго боку, і з другога боку ўсё пераважна зводзілася да асобы Ціхановскай. Вот Ціхановская там тое не так, гэта не гэтак, і раднікі вакол, але ўсё адно Ціхановскай не тое не гэтак, альбо з другого боку, да вот калі б не Ціхановская, да вот калі б не гэтакая. Дэмакратычныя сілы зараз гэта увасабленне Ціхановская зараз такое? Калі па Усаву, то дэмакратычных сілаў няма. Таму здымаецца пытанне.
калі па Лебедзьку, то яны ёсць, і яны інстытуалізаваныя вакол Ціханаўскай, і ёсць тыя, хто не далучыўся да гэтага працэсу. Тыя, хто крытыкуюць, але не далучаюцца да супольнай працы. Гэта аратарскія пазіцыі, гэта, напэўна, не варта лічыць як, так скажем, палітычная ацэнка сапраўдная, ну, з пункту гледжання навукі, але само па сабе гэта адлюстроўвае сітуацыю. Калі ёсць тыя, хто не лічыць працэс, што адсутнічае супольная прастора, супольная магчымасць працаваць і кажа, што няма дэмакратычных сіл, ёсць розныя суб'екты, якія па-рознаму звязаныя паміж сабой і, як кажа Павел Усаў, не трымаюць слова. Таму няма паміж іх даверу, і у гэтым ёсць доля праўды, і гэта безумоўна так. А з другого боку, ну, мы бачым, што ёсць мейнстрим, які прадстаўляе Святлана Ціханаўская, спрэчкі наконт ёй легітымнасці ўзнікшы ў 2020 годзе няма, але вось Усаў кажа пра тое, што давер можна губляць і што гэты працэс можа адбывацца, можа быць памылкамі самой Святланы Ціханаўскай, можа быць памылкамі яе раднікаў, але пра гэта трэба дбаць, думаць. І вось у гэтай сітуацыі хто з іх прадстаўляе дэмакратычныя сілы, Усаў адмаўляе Ціханаўскай прадстаўляць дэмакратычныя сілы. А вось Лебедзька даводзіць, што іншых дэмакратычных сілаў няма. Таму калі для Усава дэмакратычных сілаў няма як суб'екта ўвогуле, як аднаго суб'екта, то для Лебедзькі яны ёсць. І вот сустрэліся супярэчнікі, якія сказалі, што яны не супернікі адзін аднаму, але яны маюць абсалютна супрацьлеглую перпендыкулярную пазіцыю па гэтым пытанні. Ну да, такая вось не дэбата, а просто песня льда і пламені атрымалася. Але мяне вось закранула тэма незалежнасці, дакладней тэма таго, што ці трэба пастаянна прамаўляць і гэтую тэму незалежнасці і суверэнітэта Беларусі, ну неяк так прапісваць у нейкіх там дакументах, сустрэчах, ці як сцвярджае Усаў, што некалі ж на ўсё было унесена, прапісана і ўсё, і не трэба з гэтым як з пісанай торбай насіцца і рабіць выгляд, што ты нечым займаешся, прапісваючы тое, што Беларусь это суверэнная краіна у розных дакументах. Я гляджу, вы ў сваіх запісках нават вялікімі літарамі гэтую акурат такі вот спрэчку, гэты момант спрэчкі адзначылі. Чаму? Калі нешта робіцца просто дастаяннем гісторыі, яно забываецца у тым ліку. Калі гэта уносіцца в рытуал памяці, гэта можа памятаць, але можа не быць жывым. Калі гэта прысутнічае ў рэальнай практыке штодня, то гэта працуе. І тут я все ж таки думаю, што можа быць не трэба пераацэньваць прысутнасць згадкаў пра беларускую незалежнасць у розных дакументах, бо сам акт незалежнасці, які быў утвораны Вярхоўным Саветам, значны. Таксама як значная дэкларацыя ці статутная грамата Беларускай Народнай Рэспублікі. Але калі пра гэта не ўзгадваць зусім, то ну, гэтага і не будзе, бо калі нешта не рухаецца, яно не развіваецца. Так, давайте конкретно да гэтых дэбатаў у тым сэнсе, што тэма, акрэсленая на пачатку нашай гэтай праграмы, гэтых дэбатаў, агучаная, якую прапанавалі для дыскусіі, ўсё ж таки здолелі гэтыя дэбатанты прамовіць, даказаць, трымацца ў фарватары азначанай тэмы і прывесці аргументы, якія даказвалі іх правату, вось менавіта па тэме. Ну, глядзіце, яны саскочылі ў тэму легітымнасці Ціханаўскай у большай ступені, чым пра тое, што такое, у якім накірунку рухаюцца дэмакратычныя сілы Беларусі, вот то, як вы фармулявалі пытанне. Гэта даволі такая, скажем, выбраная удзельнікамі дэбатаў пазіцыя, якая ім была больш зручнай. Калі ж казаць пра выбар накірункаў, то тут больш складана, бо мы ведаем, што у выніку рэпрэсій палітычныя партыі, это асноўныя ўдзельнікі дэмакратычнага руху, суб'екты грамадзянскай супольнасці, ну, мусілі або пераходзіць в падполле, або спыняць сваю дзейнасць, або перабірацца з Беларусі ў замежжа, і тут не все з іх далучыліся да працэса. Некаторыя структуры зніклі, а некаторыя, ну, чакаюць, ну, в прынцыпе, важныя выбарчыя машыны, вот калі браць такое вызначэнне штука палітычная партыя, это выбарчая машына, якая арганізуе выбары. Яны ў гэтым працэсе фактычна не ўдзельнічалі. У нас был адзін выбарчы спіс, дзе
сустрэліся ў адным спісе левыя з правымі і ну яны не атрымалі поспеху. Але у прынцыпе калі б это былі выбарчыя спісы палітычных партый, то бок акрэсленых ідэалогій, то гэта была б іншая сітуацыя. Вось нехта з калегаў журналістаў запытваўся, а што павінны рабіць тыя, хто не трапіў у спіс да наступных выбараў ці так далей. З улікам таго, што гэта не інстытуцыяваныя структуры, гэта проста спісы людзей, то ну, не факт, што яны інстытуалізуюцца і ў штосьці ператворацца. А гэта таксама адзін са знакаў, што з нашай дэмакратычнай супольнасцю яшчэ ёсць над чым працаваць, і ёсць тыя часткі яе, якія ну, не далучыліся да гэтага мейнстрыма. І не факт, што далучыцца. Але калі гэты працэс не будзе рухацца наперад, калі не будзе інстытуцыялізацыі, то гэта все будзе знікаць, бо то, што не мае фундаменту, а фундаментам можа быць пэўная ідэалогія, можа быць пэўны набор падыходаў, што яны лічаць правільным, гэта дае магчымасць грунтавацца на больш сталай аснове і рухацца наперад, адстойваючы сваю пазіцыю. А калі гэта проста для вырашэння тактычнай задачы, вот зараз мы аб'ядналіся ў спіс, а заўтра ну, мы, можа быць, утворым іншыя фракцыі, то гэта іншая гісторыя. Таму я не ведаю, як это будзе развівацца, але я бачу, што такая праблема існуе, і, на жаль, для ўдзельнікаў дэбатаў было больш цікава пагаварыць пра легітымнасць Ціханаўскай, дзе было прасцей гаварыць, чым пра вот такую складаную праблему. Ну так, безумоўна, а тут ад Ціханаўскай недалёка ад Пазняка, тым больш, што і Павел Усаў тут прысутнічае, і тут ужо прыгадкі пра тое, што Пазняк там заклікае Ціханаўскую пасадзіць і кажа, што яна ніхто, там з аднаго боку, з другого боку, там таксама свае аргументы. Яны ўвогуле тут да месца былі ці не? Як арактарскі прыём гэта было да места. Добра, тады нас заканчэнне пакуль яшчэ не тое наше любімае пытанне, а пытанне пра іншае ў тым сэнсе, што можа я не запытаўся штосьці, але вы б хацелі самі звярнуць увагу, што было цікавага, адметнага у гэтай акурат такі дыскусіі. Тут ёсць важны момант. Анатоль Лябедзька мог бы апірацца на тое, што так, ён дэпутат незалежнасці, ён был у тым Верховным Савеце, які галасаваў за дэкларацыю незалежнасці. І ён ёсць прадстаўніком той традыцыі, пераемнасць якой прадстаўляецца. А спадар Усаў спасылаўся на такого ж дэпутата незалежнасці з іншымі поглядамі, як у Лябедзькі, на Зенона Пазняка. І той прынялі дэкларацыю незалежнасці. І гэта цікавы момант, што ў іх агульнага і што іх адрознівае. Важны момант, што структура, ад імя якой выступаў Лябедзька, ну, прынамсі на словах выступае як адкрытая структура, куды кожны запрошаны, кожны можа прыйсці з прапановамі і знайсці фармат супрацы. Спадару Усаву, напэўна, можна было заняць такую ж пазіцыю, але ён шчыра казаў пра іншае, пра то, што ў іх ёсць ідэалагічныя супадзенне поглядаў, што яны у вольнай Беларусі прымалі пэўныя дэкларацыі, пэўныя рашэнні, але, на жаль, вот ёсць людзі, якія не трымаюць слова. І вот тут ёсць непараўнальныя рэчы. Бо у адным выпадку мы бачым інстытуцыялізацыю, якая ўжо ёсць на маршы, якая існуе ўжо не адзін год, а ў іншым боку мы бачым разважанні, якія не ўдаецца матэрыялізаваць на практыцы. І вось у гэтым сэнсе прыём, які прапанаваў Лябедзька, давайте запішем на паперцы, хто што зрабіў, ён мог бы мець пэўны плён, але мы не гулялі ў такую гульню. Дякую вялікі. Ну што ж, мы ведаем, што перамогу ўсё ж такі паводле галасавання гледачоў нашых дэбатаў атрымаў такі Павел Усаў, але ваш асабісты, от грамадзяніна, гледача Паўлюка Быкоўскага голас на чыім баку? Мне не падабаюцца маніпуляцыйныя прыёмы, таму я іх дакладна не ўхваляю. Мне не падабаецца, таксама былі пэўныя, але не такія яркія маніпуляцыі з боку Усава, калі ён крытыкаваў офіс Святланы Ціханаўскай і яе дзейнасць. Таму і тое я лічу для мяне непрымальным. Але для працы аратара, палітычнага аратара гэтыя рэчы часам даюць плёны, мы бачым, вот зараз канкрэтны плён быў у Павла Усава. А ваш голас? Я не даю нікаму. Нікаму.
Ну, таксама мае права, хоць у нас і не было тут супраць усіх такое, як на выбарах у Координацыйную раду, у прынцыпе. Так што нічога новага, але дзякуй вялікі за такі аналіз. Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старшы аналітык Media IQ. Слухайце, глядзіце, а мы будзем працягваць нашу серыю дэбатаў па розных абсалютна тэмах. Спадзяюся, што яшчэ і цягам лета мы будзем вас такімі радаваць сустрэчамі і дэбатамі, і спадзяюся, што Паўлюк Быкоўскі будзе да нас далучацца са сваім выдатным аналізам. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Жыве Беларусь. Жыве вечна.